Я слухаю, як гучыць гэты верш па-шведску, і ён напаўняецца нейкай дадатковай музыкай, нейкім дадатковым гучаннем. Ён сам становіцца заклёнам, замовай, некай такой старажытнай магіяй, нейкім такім дзействам. Вот што азначае прынцып і з'ява перакладу. Пераклад не толькі прайграе, але нейкім чынам узбагачаецца. Голас. Гукаю і чую свой голас. Ён займае і гул ракі, і водгуле грамады, і цішу далёкага лесу. І пакуль ён гучыць, і ўсюды прыняты, і заахвочаны ўсюды, мае адвагу і моц гучаць. У гэтай краіне ён не чужы і не свой, а сама заснаваная мной краіна.